Вось ізноў мядзведзік з плюшу калыханку вам пяе. Я мядзведзік, аб лавушак вушкі мяккія мае. Аб лавушак рад ізноў, будзь здароў, прывітаць малых сяброў. Аб лавушак рад ізноў, будзь здароў, прывітаць старых сяброў. Сёння ў мяне быў цяжкі дзень, а ўласна кажучы, не ўвесь дзень, а другая яго палова. А калі зусім праўду, дык не ў мяне быў цяжкі дзень, а ў зайчыка, і ўсё з-за хваробы. А ўвогуле не з-за хваробы, а... але ўсё па парадку. Парсючок, парсючок, выходь хутчэй, ну давай, крычаў зайчык. Нешта гарыць ці што, спыталася цётачка. Не-не-не, але... Ну, калі не гарыць, ён мусіць спачатку паснедаць. А ты снедаў? Так, не, дзякуй, калі ласка, да пабачэння, расхваляўся зайчык і пабег далей. Сядай, зайчык, і выпі малака. Не-не-не, няма калі. Трусікі захварэлі. Што цяпер будзе? Трэба было адразу сказаць. Хадзем. Яны вельмі захварэлі. Ці ж я ведаю? Мабыць, не вельмі. Але ж іх стан можа пагоршыцца, праўда? Ай, зайчык, зайчык, з табой, мабыць, таксама не ўсё ў парадку. Я з-за цябе не паснедаў. Я таксама не снедаў, і што, пахваліўся зайчык? Добры дзень. Добра, што вы прыйшлі. Мае трусікі сёння крыху прыхварэлі. Нічога сур'ёзнага, але мне трэба адысці ненадоўга, а іх, як вы ведаеце, трэба пільнаваць. Вы нікога лепшага за нас не знойдзеце. Цудоўна. Я пастараюся не затрымлівацца. Ой, які ў вас гармідар. А, гэта вы. Вы павінны ляжаць у ложках. Трымай, на табе, на. Перастаньце, трымай, вось табе. Ты што? Па ложках хворыя павінны ляжаць. Не крычы, не крычы. Вядома, мы хворыя, яшчэ як. Так-так, я хачу кампоту, а я гарбаты. Спакойна, зараз усё будзе. Я пайшоў на кухню, але тут павінна быць ціха. Гэта лекі, праўда? Зацікавіўся зайчык. Не чапай, гэта нясмачна. Гадасць, лепш адразу выкінь. Ну, выкінь. А гэты? Смакоцце, пакаштуй. Гэты таксама нічога. Як лімонад. О, ты ўсё выпіў адзін. Ну, за гэта ты не атрымаеш гэтыя чырвоныя. Мы іх з зайчыкам з'ямо.
Что тут отбывается? Я з'ел только крышечку, тлумачился первый трусик. Я так само додал другие, и он з'ел большесть. Чего было крышку? Пастилок, а у бутельцы было неде вось стольки. Вы ели леки? Який тут гармидар? Яны з'ели усе леки. Мабыть, треба выкликать хуткую? Ой-ой! Теперь мне ничего нельга. Можно, ты ж чул. Кашку на воде и сухары? Ни листка салаты, ни кавалочка морквочки. Ничего. Это от тети зайчик. Варенье. Зелки, ведомо, знищил опошнюю надею зайчика Парсючок. Справа скончилася дыетой, але могло быть и горш. Кожны повинен памятать, что леки – это не цукерки, хоть некоторые из них бывают солодкие и рознакаляровые. Нават сорамно про гэта нагадывать. Добраноч. Часка. Сказать добраноч, бо ўжо свяціць ветах, дзеткі, сняць мядзведзяў, а мядзведзі дзеткі.